Завяршаецца вучэбны год, і аналіз аварыйнасці паказвае, што менавіта ў гэты перыяд адбываецца павелічэнне колькасці дарожна-транспартных здарэнняў з удзелам дзяцей. С начала текущего года на территории нашей области с участием несовершеннолетних зарегистрировано 19 дорожных аварий, в результате которых 3 ребенка погибли и 16 детей получили травмы различной степени тяжести. Специальное комплексное мероприятие проходит в преддверии школьных каникул. Многія з вадзіцеляў, нават без правядзення спецыяльнай акцыі з боку ДАІ, разумеюць, што рух з уключаным святлом фар – гэта дадатковая мера бяспекі на дарозе і ідуць на гэта асэнсавана. Але ў час правядзення рэйда супрацоўнікамі Дзяржаўтаінспекцыі на дарогах абласнога цэнтра траплялася і шмат аўтамабіляў, вадзіцелі якіх па нейкіх прычынах грэбуюць гэтым патрабаваннем. Причина в том, что я ехала без включенных светофар. Если честно, вообще об этом знала, но не знала, что уже надо включать. Я думаю, что положительно, когда едет с включенными фарами, то есть дети более внимательно смотрят на дороги и видят автомобиль. Не включен свет фар. Знал. Ну вот только от поликлиники отъехал, и сами знаете, если бы она автоматически, как в новых машинах, но оно попроще, а здесь постоянно самому надо контролировать, человеческий фактор везде присутствует. Прежде всего это дети. Сейчас каникулы, бегают, а сейчас, сами знаете, с телефонами он идет, никуда не обращает внимания, он больше в телефон смотрит, чем на дорогу, налево, направо. В том сказали, что не горит ближний свет, хотя он у меня включенный. Я считал, что они горят лампочки, наверное, или лампочка не работает, что-то, но я езжу, я знаю, я сам отработал директором 30 лет в школе, поэтому я езжу так, как положено. Конечно, заостряет внимание любого проходящего, не только детей. Это в связи с детьми, а вообще-то я 2 руками за то, что свет должен быть, особенно в этот период. Асноўная прычына здарэнняў – неуважлівасць з боку дзяцей, пераход вуліцы не па пешаходным пераходзе, язда на веласіпедах і мапедах у непасрэднай блізкасці ад праезнай часткі. Правядзенне спецыяльнага комплексу мерапрыемстваў «Увага, дзеці» запланавана да 5 чэрвеня. У гэтыя дні супрацоўнікі ДАІ рэкамендуюць усім вадзіцелям уключаць фары сваіх аўтамабіляў і быць асабліва уважлівымі. Дзяцей на вуліцах населеных пунктаў стане ў разы больш. А калі святло фар на аўтамабілі будзе не ўключана, можна атрымаць і адміністрацыйны штраф у памеры да 2 базовых велічынь. Юрий Пешур, Юрий Плинда, телерадиокомпания «Брест».